У эфіры падкаст у кантэксце. І з вамі вядучыя Леся Руднік і Александр Мазуркін. У кантэксце гэта падкаст, у якім мы размаўляем з экспертамі, якія дапамагаюць нам зразумець, што адбываецца ў свеце і як гэтыя падзеі ўплываюць на Беларусь. Нам важна вашае меркаванне, таму мы вітаем вашыя каментары і адзнакі на платформах, на якіх вы нас слухаеце. Прывітанне, Леся. Прывітанне, Саша. У нас сёння вельмі цікавы госць. Мы сустракаемся з ім ужывую ў Стакгольме. Гэта швед, але які цудоўна валодае беларускай мовай. Сапраўды. І наш госць гэта Стефан Эріксон. Многія беларусы хіба што пра яго чулі. Ён пэўны час правёў у Беларусі ў якасці амбасадара, аднак больш пра сябе распавядзе потым. Сёння ў нас будзе цікавая размова, якая закране розныя тэмы, пачынаючы ад удзелу Швецыі ў НАТО, сканчаючы персанальным вопытам Эріксона ў Беларусі. Ну да, і ён, канешне, дыпламат, таму будзем задаваць яму правакацыйнае пытанне і паглядзім, наколькі ён выйдзе з гэтай сітуацыі дыпламатычна ці не вельмі. Ну што? Пагналі. Пагналі. Добрый дзень, сёння у нас у гасцях Стефан Эріксон. Здаецца, што нашым гасцям ён вядомы. Гэта шведскі дыпламат, і ён быў дыпламатам шведскага каралевства з 2008 па 2012 год. І таксама трэба сказаць, што Стефан Эріксон таксама атрымаў узнагароду медаль 100 гадоў БНР 23 сакавіка 2018 года. Ці правильно я ўсё сказаў, Штефан? Поправлю трошки. Я амбасадаром Швеции у Беларусі был сапраўды там до 2008 года, але працаваў у Беларусі з 2005 года, до того, як амбасада была заснавана. Добра, дзякуй. А чым займаецца зараз Штефан? І ці сумуе ён па Беларусі? Я зараз працую недалёка, можна казаць, ад Беларусі у Латвіі, у Рызе. Жыву ўжо 7-й год. Працую у офісе Паўночны Савет міністраў. Гэта міжурадавая арганізацыя, куды ўваходзяць усе паўночныя краіны. Ёсць офісы не толькі ў Латвіі, ёсць таксама ў Літве і ў Эстоніі, але я працую ў латвійскім офісе. То есть вы працягваеце дыпламатычную дзейнасць? Я не сышоў з МЗС, але яны мне далі, такія канікулы, можна казаць, на час. Зараз я працую для міжурадавай арганізацыі. Ці сумую я па Беларусі? Гэта была іншая частка пытання. Хочу таксама попросить прабачэння. Будут памылкі, я не штодзённа размаўляю па-беларуску, будут русізмы, шведызмы, мабыць, некія латышскія словы будуць лезть, але пастараюся размаўляць. І я, конечно, сумую па Беларусі, больш, відаць, по беларусам, з якімі я сустракаюся. І пасля 12 года шмат было сустрэч з беларусамі. Я і нават вярнуўся у Беларусь першы раз, мне здаецца, 2017, калі не памыляюся, апошні раз быў 2019, мабыць, нават у 20-м, у пачатку года, я не памятаю дакладна. Потым здарылася, што здарылася у Беларусі, не было магчымасці, мабыць, жаданне паехаць у краіну, але сустракаўся і працягваю сустракацца з беларускімі сябрамі, якія жывуць, паўсюль, зараз у Европе, у свеце, вы ведаеце, больш, конечно, там у Польшы і ў Літве, гэта вельмі блізка ад Латвіі, таму і ў Латвіі таксама жывуць, канешне, беларусы, з якімі, я таксама сустракаюся. Ваша дзейнасць была злучаная з некаторымі скандаламі у адносінах паміж Швецыяй і Беларусю. Памятаюць усе пра медзвежат, якія былі скінутыя тады. Але нават тады, калі вы былі ў Беларусі, ці маглі вы ўявіць, што будзе адбывацца з нашым рэгіёнам падчас вашай працы як амбасадара? Ці былі ўжо тады прыкметы наступаючай вайны і ўзмацнення рэпрэсій? Па-першае, я, мабыць, кажу, што моя дзейнасць не была звязана з этими медведзікамі, пра якія там вы упомянули. Так, это было падчас маёй службы там, і гэта мела пэўнае наступства, сапраўды, але ні я, ні амбасада не мела нічога агульнага з этой, я не ведаю нават як назваць, акцыі там, ці што яны там прыдумлялі. У пэўным сэнсе до 2012 года сусвет быў трошкі іншы. У той час прадбачыць там, што мы акажемся у сітуацыі, дзе вайна ідзе ў Еўропе, відаць, было даволі цяжка. Хаця, конечно, до гэтага яшчэ былі падзеі, трошкі далёка, я маю на ўвазе ў Грузіі, у Малдове, конечно, скажем, падзеі, якія маглі предвещаць тое, што можа здарыцца, але чалавек такі, што ён
часта не хоча верыць у горшы выйсце. Ён спадзяваецца заўжды там, што ўсё-такі так дрэнна не будзе, якім чынам будзе лепей. Гэта, відаць, спосаб выжывання таксама чалавека. Але сапраўды былі прызнакі. Можна было ў той час прадбачыць, і, напэўна, былі людзі, якія там бачылі такі сход падзеі. Я, відаць, не прадбачыў. Я, як многія іншыя, у той час не паверылі бы, калі бы даведались там пра вынік там апошніх 10, скажем, гадоў, і асабліва, канешне, там апошніх 2 гадоў вайны. Спадар Стэфан, распавядзіце, калі ласка, ці ўдавалася вам у Беларусі нейкім чынам перасекчыся з Лукашенка? Якія ў вас былі ўражанні? Мы сустракаліся, канешне, там у якасці амбасадара былі сустрэчы, не было доўгіх размоў, у той час не састаялись такія размовы, до гэтага звычайна кожны амбасадар там меў такую, блізкую размову з прэзідэнтам, але ў мой час ужо такі, скажем, канвеер, там адразу сустрэча з многімі новымі амбасадарамі, і пасля гэтага на розных святах сустракаліся. Не магу сказаць, што так блізка мы абшались, канешне. Уражанне, што казаць, у чалавека ёсць пэўная харызма, пэўная сіла, безумоўна, гэта адчуваецца. Іншае пытанне, ці гэта добрая сіла, гэта вялікае пытанне. Мы бачым, што адбываецца, што адбывалася ў Беларусі за ўжо 30 гады яго праўлення, так? Я думаю, што ўжо ясна, што гэта сіла, на жаль, не ідзе на карысць краіны і на карысць беларусам. Усё робіцца на яго карысць. Яго ўлада. Гэта тое, што яму важна. Як яшчэ вы адчувалі прысутнасць аўтарытарызму ў паветры, калі працавалі ў Беларусі? Ці адчувалася, што вы працуеце ў аўтарытарнай краіне? Вось мы ведаем выпадкі, калі за амбасадарамі сочаць, праслухоўваюць. Ці сутыкаліся вы з падобнымі рэчамі і, можа быць, ёсць нейкія цікавыя гісторыі? Канешне, гэта было зразумела, што такія рэчы адбывалася. Я до гэтага яшчэ там працаваў і ў Расіі, дзе гэта таксама даволі звычайная справа. Да гэтага трэба, мне здаецца, ставіцца спакойна. Я не магу казаць, што гэта мяне вельмі перашкаджала, што я пра гэта увесь час думаў, тады проста дах паедзе, калі так. Канешне, у той час ужо было даволі лёгка сачыць за чалавекам, тэлефоны, смартфоны былі, мабыць, у 2005 не, але з дапамогай тэлефонаў усім было вядома, дзе я быў, што я рабіў, што казаў, не ведаю. Я думаю, што надта перабольшваць, мабыць, таксама не варта магчымасці гэтых пэўных служб. Яны шмат што могуць і ўмеюць, але не ўсё. І таму я павінен казаць, што так, былі выпадкі, асабліва там у рэгіёнах, калі я выязджаў, калі яны, дэманстратыўна, можна казаць, паказвалі, што яны там дзесьці ходзяць, здымаюць. Это так, на такім узроўні. Што зараз адбываецца, конечно, я не ведаю, но я чуў, так сказать, гісторыі ад людзей, якія зараз працуюць у Беларусі, і сітуацыя, відаць, не палепшылася, але, даводзіцца ўсё-такі і з гэтым жыць, і нават пры такіх умовах я ўпэўнены, што можна сваю працу зрабіць, і зрабіць добра. Многія беларусы падчас пратэстаў 19-го года і потым вайна ва ўкраіне думалі, чаму ўсё ж такі многія заходнія краіны працягваюць прысутнасць сваю, у тым ліку ў Беларусі. Калі нават яны не прызнаюць Лукашэнку як прэзідэнтам, усё роўна ёсць амбасада, якая працуе. Ці можаце вы патлумачыць гэта беларусам? Чаму, напрыклад, Швецыя ўсё ж такі ўсё роўна ў Беларусі? Я думаю, што любая краіна хоча быць прадстаўленай, нават у тых месцах, у тых краінах, дзе адбываюцца рэчы падобныя на тыя, якія адбываюцца ў Беларусі. Усё-такі сувязі заўжды патрэбны. Сама прысутнасць, у даным выпадку Швецыі, але я ўпэўнены, што гэта датычыцца таксама іншых краін. Гэта важна, гэта паказвае ўсё-такі, што ёсць інтарэс, што ёсць ангажаванасць, але ўсё-такі амбасады таксама выконваюць пэўныя консульскія службы, якія ідуць таксама на карысць беларусам. І ўсё-такі вельмі важна быць на месцы, сустракацца з людзьмі,
Так, можна, конечно, там по тэлефоне, по інтэрнэту зараз шмат пра што даведацца, але вот эта прысутнасць на месцы заўжды дае больш. Мы маем дыпламатычныя адносіны з Беларусію. Мы нават з Паўночнай Карэі, калі я не памыляюсь, у нас амбасада, мабыць, закрылася недавно, але да апошняга часу у нас была амбасада ў Пхёньяне. Вы можете уявіць себе. Вось наконт Пхеньяну цікавая гісторыя, бо Швецыя заўжды ў свеце ўспрымалася як нейтральная краіна. І я ведаю, што пісалі ў розных часопісах, што амбасады Швецыі выкарыстоўваліся для розных перамоў, дыпламатычных стасункаў, не толькі паміж Швецыяй і гэтай краінай, але і іншымі краінамі. А зараз Швецыя ў НАТО. Ці гэта якім-то чынам ускладняе дыпламатычную дзейнасць нават Швецыі ў Беларусі? У Пхёньяне сапраўды там шведская амбасада мела заданне, супрацоўнічала з іншымі краінамі, якія там не былі прадстаўлены тады ў Паўночнай Карэі, і, мабыць, трошкі тады дапамагаў наш, так званы нейтральны статус, ці ўспрымаліся там як нейтральная краіна. Зараз ситуация трошки змянілася. Я бы не казал, что гэта так уж радикально змяніла стаўленне да Швецыі. Мы уже давно супрацоўнічаем з НАТО. Ёсць людзі, які лічаць, што фактычна мы ўжо былі унутры, але фармальна, зусім недавно. Наконт працы ў Беларусі, я не ўпэўнены, што гэта так шмат змяніла. Шмат краін членаў НАТО, якія там прадстаўлены, такі ў Менску, не толькі Швецыі, і ўсе стараюцца рабіць сваю працу. Скажыце, быў такі выпадак, пра які беларусы, напэўна, ўжо забылі. Двое беларусаў, бацька і сын па прозвішчы Кузнечкі, год жылі ў шведскай амбасадзе, таму што яны там хаваліся ад пераследу. Вы як амбасадор, скажыце, наколькі гэта было цяжка для амбасады і як увогуле гэтая сітуацыя вырашылася ў выніку? Я не был у Беларусі ў той час, я не ведаю гэтых людзей. У меня ёсць там свая думка пра гэтых людзей, пра іх паступак. Мабыць, не выскажу яго. Дай Бог ім здароўя, не ведаю, дзе яны зараз знаходзяцца. Але, факт, што яны не палічалі, скажем, працу шведскай амбасады ў той час. Год ці больш, дзе яны там знаходзіліся ў амбасадзе. У маім уяўленні гэта такі паступак, часткова, мабыць, зразумелы, але мела такія наступствы, на які, мабыць, і самі не разлічвалі. Слава Богу, там усё скончылася добра. Як гэта ўсё развівалася до конца, я, выбачайце, не ведаю, таму я не был тады звязаны з амбасадай. Напэўна, былі якія-то дамоўленасці паміж Швецыяй і Беларусі, бо не ведаю, як іх маглі вывесці, гэта пакінем. Мне ёсць яшчэ адно пытанне, якое датычна вашай ролі, вашай ацэнкі, хутчэй, таго, як будуць развівацца, напрыклад, стасункі Беларусі і Швецыі. Усё ж такі мы чулі, што недаўна сталася такая даволі рэзанансная з'ява ці падзея. Мірончык, беларускі амбасадар, больш не працуе ў Швецыі. І вось мне цікава, як это ўвогуле будзе ўплываць на далейшае развіццё, на далейшую сітуацыю. Я павінен прызнацца, што дакладна я не ведаю. Было нейкае пытанне, які там имел пэўны ўплыв на стан адносінаў, але амбасады працягваюць існаваць і ў Стакгольме, і ў Менску, і я вельмі спадзяюся, што яны застануцца. Яшчэ раз падкрэсліваю, там нават пры цяжкіх адносінах вельмі важна, каб былі нейкія кантакты, гэта заўжды лепей. Без кантактаў, гэта зусім ужо падрыв адносінаў. І каб да гэтага дайшлі, гэта было бы вельмі дрэнна. Можа быць, працягнуць гэтае пытанне, Леся. Адна з прыкметаў незалежнасці любой краіны – гэта яе незалежная знешняя палітыка. Вы сустракаліся, здаецца, з беларускімі амбасадарамі у розных краінах, магчыма, ці ведаеце праз Міністэрства замежных спраў Швецыі. Беларусь, усё ж такі, калі вы сочыце за тое, як яны працуюць, гэта краіна са сваёй уласнай знешняй палітыкай, ці ўсё ж такі вельмі шмат там ідзе каардынацыі з Расіяй? З беларускімі амбасадарамі, мабыць, не так шмат сустракаўся, але з беларускімі дыпламатамі, напэўна, сустракаўся падчас сваёй працы. І я хачу казаць, што ў той час, прынамсі до 2012 году, былі даволі шмат прафесійных і таленавітых беларускіх дыпламатаў. Былі людзі, якія да гэтага сышлі по
таксама зразумелых прычын, але былі людзі, якія лічылі ўсё-такі магчымым застацца і стараліся па совесці рабіць сваю працу. Ну, конечно, там сітуацыя пагаршалася. Зараз, ну, баюся, што менш прафесійных дыпламатаў засталося, але я ўпэўнены, што яны яшчэ ёсць. Ну, з улікам сітуацыі, з улікам таго, як Расія паводзіла сябе ў адносіне да Украіны і таксама да Беларусі. Зразумела, што быў прэс на Беларусь, ну, на Лукашенка, і не толькі на яго ўзроўні. Я думаю, чакаць зараз нейкую незалежную лінію, но ад беларускіх дыпламатаў за мяжой ўсё цяжэй. Гэта, на жаль, рэальнасць, з якой трэба ўлічваць. Сапраўды, калі дзяржава-сатэліт становіцца таксама акторам дыпламаты, гэта даволі складаны выпадак, канешне, і не толькі для, напэўна, гэтай краіны і Швецыі, аднак таксама для ўсяго рэгіёну, таму што да канца не зразумела, як краіна дзейнічае. І вось, мне падаецца, у гэтым разрэзе можна таксама паразмаўляць пра тое, увогуле, як выглядае дыпламатыя в рэгіёне ўсходняй Еўропы. Ці лічыце вы, што дыпламатыя, напрыклад, можа стаць сродкам спынення вайны? Ці можна праз дыпламатыю паспрабаваць нейкім чынам это вырашыць? Ну, спрабаваць, відаць, трэба. Чакаць, што дыпламатія спыніць гэтую вайну, што толькі дыпламатыя гэта зробіць, мне прыходзіцца. Украінскі прыклад паказвае, што толькі супраціў, рэальны супраціў, ну, вайсковы супраціў мог спыніць нападзенне Расіі на Украіну. Расейцы же былі, ну, фактычна пад Кіевам, яны былі шмат дзе там у Херсоне, пад Харкавем. У той час дыпламатія не выратавала бы сітуацыю. Трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, знайсці дыпламатычнае вырашэнне, але, ну, замала будзе, відавочна, у гэтай сітуацыі. Паколькі мне вядома, зараз, ну, вядуцца, мабыць, нейкія размовы дыпламатычныя, але, ну, не чуваць, што сур'ёзныя там такія размовы водзяцца. Як зараз усур'ёз садзіцца з расійскімі прадстаўнікамі, конечно, ну, цяжка сябе ўявіць. Але прыйдзе час, калі, ну, і расейцам давядзецца, я думаю, сесці. Ёсць некалькі выпадкаў эскалацыі ў нашым рэгіёне, якія вельмі цяжка нам зразумець, і мы хацелі б вашу думку як дыпламата на гэта пачуць. І адна з іх гэта разбурэнне могілак. Мы зараз назіраем, што і ў Расіі, і ў Беларусі разбураюць могілкі, асабліва польскіх салдатаў, якія загінулі ад рук фашыстаў. І гэта на самой справе робіцца, мы бачым, дастаткова сістэматычна, але таксама вельмі ціха. Актывісты потым бачаць, што могілкі зніклі, пішуць якія-то скаргі, ніхто на іх нічога не адказвае. Вось з пункту гледжання дыпламаты і вось сігнала, які, я не ведаю, Беларусь, Расія, напэўна, хоча сказаць Польша, што гэта вам кажа? Ну, шчыра кажучы, не ведаю, што я магу казаць як дыпламат, як, ну, просто чалавек. Скажу, што гэта, конечно, жудасныя ўсё-такі выпадкі. Я дакладна не так шмат ведаю, але магу себе уявіць. Быў у Расіі, у Катыні, што вельмі у меня ўразіла. Гэта пад Смаленскам. У Беларусі, напэўна, таксама ёсць польскія могілкі. У Латвіі, дарэчы, таксама ёсць. Што на гэта сказаць? Конечно, вось гэта ненавісць, якую прапаганда развівае ў людзях, гэта можа прывесці да такіх выпадкаў. Ці гэта проста запланаваныя правакацыі з боку нейкіх служб. Ну, цяжка сябе ўявіць, але ў любым выпадку, конечно, гэта ўжо самыя такія нізкія паступкі, змагацца з людзьмі, якія ўжо пагіблі ў іншых войнах. Я спадзяюся, што гэта ўсё-такі нейкія асобныя выпадкі, што гэта не сістэматычна адбываюцца. Калі так, гэта, ну, это яшчэ горш. Яшчэ адзін з канфліктаў. У мяне, прынамсі, было вельмі такое цяжкае адчуванне. І першае, напэўна, адчуванне вайны ў мяне настала, калі пачалася гэта гібридная, так называемая атака мігрантамі з боку Беларусі ў Польшчы. Вы памятаеце, што там не прапускалі польскія памяжоўнікі, беларускія, не прапускалі назад, людзі пачалі там гінуць і гэтак далей. Людзі збольшага мігранты з Ірака. Зараз Расія спрабуюць зрабіць тое ж самае з Фінляндыі, але, напрыклад, не робіць больш з Латвіі і Эстоніі. Што гэта за дыпламатыя праз мігрантаў? Які ў яе сэнс?
Ну, у маім уяўленні это, конечно, не дыпламатія, это сапраўды гэта нейкая гібридная вайна. У Латвіі гэта адбылося таксама, но это з боку Беларусі, перш за ўсё. Мабыць, менш ўсё-такі з Расіі. Наконт Эстонії я не ўпэўнены, але былі таксама выпадкі. Ну, мэта ясная. Гэта, конечно, любой ценой стварыць складаныя сітуацыі, да, у нашых краінах. Ну, конечно, гэта ўсе сітуацыі, яны выклікаюць шмат рэакцый, шмат эмоцый у людзей, і вот гэта, скажем, разбурэнне грамадзянскае, там, согласие, ці гэта, як это сказаць, у краіны, гэта, відаць, мэты этой аперацыі. Это, ноу-хау. Я не ведаю, ці гэта выкарыстоўвалі у гісторыі вайны раней. Мабыць, было, конечно, не заўжды там людзі падчас вайны, пасля вайны, яны там мігравалі, перадвігаліся, але каб такім чынам выкарысталі людзей, якія знаходзяцца, напэўна, не ў простай сітуацыі, як пэўнае там аружжа супраць нашых краін, это вельмі, вельмі дзіўна. Давайте вернемся да пытання НАТО, якое мы ўжо крышачку з вами закранулі. Вось Расія, Беларусь таксама малююць НАТО такім страшным зверам, які з'яўляецца быццам бы пагрозай для не толькі рэгіёну ўсходняй Еўропы, аднак для ўсяго свету. І узбуйненне НАТО быццам бы можа нейкім чынам справакаваць рэжым Пуціна і сітуацыю ва ўкраіне у, скажем так, да кепскіх дзеянняў. То бок некаторыя кажуць пра тое, што павышаецца пагроза ядзернай зброі, павышаецца пагроза розных іншых правакацый, вось, да прыкладу, такіх міграцыйных. Што можна сказаць увогуле пра гэтыя пагрозы з боку расійскага, беларускага рэжыма? Ці такое вось успрыняццё вельмі апаслівае да таго, што менавіта Швецыя з Фінляндыяй далучыліся да НАТО? А таксама, можа быць, вы можаце распавесці для нашых слухачоў коратка, які быў шлях Швецыі да НАТО, з чым Швецыя сутыкалася? Шлях Швеции до НАТО был усё-таки, мабыць, вы зараз будете здзіўлены, я бы казал, вельмі хуткі. Конечно, не такі хуткі, як у Фінляндіі, якая, мне здаецца, у просто рэкордны час стаў членай НАТО. Швецыя патрабавалася трошкі даўжэй для гэтага. Я бы казал так, што гэта залежала ў меншай степені ад нас саміх. Тут былі краіны, якія, трошкі выкарыстоўвалі сітуацыю ў сваіх мэтах. Зараз можна пра гэта забыцца, мы ўжо унутры НАТО. Чаму пугаюць НАТО? Гэта... Я працаваў таксама ў Расіі і нават у савецкі час. Няма ідэальных арганізацый, таксама НАТО калісьці памылялася, не ўсё было так, мабыць, гладка ў яе гісторыі, але, мне здаецца, цалкам відавочна, што НАТО не пагражае ні Беларусь, ні Расію. Это ўсё выдумана. Наколькі прапагандысты самі ў гэта верыць, это цяжка казаць. Я об этом часто думаю, ці верыць яны сапраўды. Салавёвы, Кішэлёвы, я думаю, што яны не вераць. Яны, так сказаць, просто працуюць. Відаць, ёсць людзі, якія свята вераць у гэта. Гэта, канешне, паказвае на сілу прапаганды і тое, што насельніцтва, большая частка, наколькі на вялікая, канешне, можна паспрачацца, вялікая частка насельніцтва ў Расіі і, мабыць, менш, я думаю, Беларусі, сапраўды верыць, што НАТО рыхтуе вайну, што НАТО можа напасць на іх краіны. Цяжка паверыць, мабыць, гэта так. Вось вы сказалі, што прапаганда вельмі моцна ўплывае на грамадзян Расіі, але гэта не толькі грамадзяне Расіі, якія бачаць сітуацыю так. Таксама вельмі многія краіны глобальнага поўдню, здаецца, не вельмі стаяць на пазіцыях Украіны. Вось чаму Украіна не знайшла саюзнікаў сярод краін глобальнага поўдня і сярод мусульманскіх краін? Это памылкі дыпламатыі Захаду ці самой Украіны? Мы усе подвержены, конечно, прапаганды. Это не толькі там у Расіі ці у Беларусі. Мы бачым, шмат дзе. Асабліва ў наш час, калі сацыяльныя сеці вельмі развіты, і тут сапраўды як фармуюцца думкі ў людзей, это вельмі цікавае пытанне, якое трэба больш сапраўды там
исследовать. Ну, мы бачым таксама, што адбываецца ў Амерыцы перед выбарамі, трошки там здзіўляемся таксама. Это так. Што касаецца пытання пра поспех ці не поспех Украіны, сітуацыя рэальна такава, што шмат краін, які знаходзяцца, мабыць, далёка ад Украіны, ад Еўропы, якія, ну, трошки по-свойму успрымаюць сітуацыю. Я бы ўсё-таки это не назвал бы правалам. Было бы лепей, калі бы была яўная падтрымка таксама з гэтых краін. Трэба казаць, все-таки, калі былі у ОАН галоўныя галасаванні по расійскай агрэсіі супраць Украіны, заўжды вялікая большасць падтрымлівалі. Што яны, мабыць, так адкрыта не падтрымліваюць зараз, што там не пасылае аружжа, там амуніцыі, гэта іншае пытанне. Чаму так? Ну, это трэба у іх запытаць. Тут шмат, я бачу, могуць быць прычын. Тут, ну, старыя крыўды, мабыць, на НАТО, мабыць, на США, таму, так сказать, яны не выказваюць так адкрыта сваю падтрымку, да, Украіне. Я думаю, што тое, што Европа, што, ну, Америка і яшчэ там, ну, все-таки, ну, шмат краін адкрыта падтрымліваюць Украіну, это самае галоўнае, што не ўсе, ну, на жаль, сусвет так выглядае. Мабыць, нам даводзіцца проста прызвычаіцца да таго, што, ну, нашы каштоўнасці, ліберальныя каштоўнасці, яны не заўжды папулярныя ў сусветы. Так і ёсць. І з гэтым, ну, нам трэба будзе дальше жыць. А як жыць, калі міжнародныя арганізацыі, такія як НАТО, сутыкаюцца з такімі сур'ёзнымі выклікамі і крызісамі? Вось акурат вайна ва ўкраіне паказала, што ААН, хутчэй за ўсё, ці будзе перажываць, ці нават ужо перажывае даволі вялікі крызіс самой структуры арганізацыйнай на міжнародным узроўні. Як вы думаеце, што ўвогуле будзе за ААН? Ці стане свету лепш, калі ААН не будзе, альбо ад нейкага перафарматавання этой арганізацыі? Ну, ААН ёсць, і я спадзяюся, будзе. Праблемы ў самой структуры глобальнай арганізацыі былі, конечно, і раней. Дыскусіі пра рэформу гэтай структуры, асабліва Савет бяспекі, водзіцца ўжо вельмі даўно, але нешта змяніць вельмі цяжка. Я думаю, што трэба выкарыстоўваць магчымасці гэтай арганізацыі, наколькі гэта дае плён, але разлічваць, што ААН зможа вырашыць такі крызіс, ну не проста крызіс, а вайну ў краіне, ну, чакаць гэта не трэба. Але калі у пэўнай сітуацыі ААН зможа нешта зрабіць, ну, мабыць, хутчэй, ну, пасля вайны, але падчас вайны, на жаль, ну, это не толькі гэта вайна паказвае, ААН не здольная рэальна змяніць развіццё. А ў 2012 годзе вы пажадалі беларусам ганарыцца самімі сабой і пажадалі ім упэўненасці ў сабе. Гэта было падчас Новага года. Што б вы пажадалі і сказалі б беларусам зараз, у 2024? Я лічу, што беларусы павінны ганарыцца тым, што яны беларусы. Мне здаецца, што вот гэты гонар яна ёсць, конечно, ёсць паралельна таксама расчараванне у беларусаў, што падзеі ў 2020 годзе не прывялі до таго выніка, які шмат хто чакаў, але гэты падзеі у маім уяўленні ўсё-такі яны, конечно, там трагічна ў пэўным сэнсе, дагэтуль сядзяць шмат людзей за тое, што яны там прымалі ўдзел, і дагэтуль, ну, шукаюць, преследуюць людзей за тое, што адбылося, ну, ўжо, ну, колькі гадоў, ну, 4 гады таму. Але ганарыцца трэба нават за гэту вельмі дастойную спробу змяніць сітуацыю, спыніць вот гэта аўтарытарнае развіццё краіны. Зараз шмат беларусаў за мяжой знаходзяцца, не ўсе, шмат, ну, большасць засталіся, конечно, ім цяжэй за ўсё. Ну, цяжка таксама людзям, які з'ехалі, ну, трошкі там, ну, іншыя цяжкасці, я таксама вельмі добра гэта разумею, але ганарыцца трэба за сваю краіну, за сваю гісторыю, за сваю культуру, за сваю мову. На шчасце, яшчэ не забыўся на беларускую мову. Ну, калі я прыехаў тады ў Беларусі, людзі здзіўляліся, чаму я, ну, увогуле хачу размаўляць, ну, навучыцца гаварыць па-беларуску, але зараз, я думаю, было бы менш пытання. Я спадзяюся, мабыць, і памыляюсь, але мне здаецца, што адзін вынік вот цяжкіх апошніх гадоў той, што беларусы, мабыць, ну, прыйшлі бліжэй там да гэтай
нацыянальнай ідэнтыфікацыі, так, якая там вельмі патрэбна там любой нацыі. Так што вось прыблізна нешта такое я бы пажадаў усім беларусам, што надзея ёсць, перамога будзе. Я спадзяюся хутчэй, это ўсё залежыць ад вас, не толькі ад вас, на жаль, вы таксама залежны ад таго, там што адбываецца наваколле, там і таксама ў Украіне. Мы все залежым ад таго, што адбываецца ў Украіне. І таму вельмі важна падтрымліваць Украіну, калі ў Украіне пераможа, тады, я думаю, таксама ў Беларусі будзе змены. Дуже дзякуем за ваш час і за тое, што вы разам з беларусамі і з Беларусю. Нема за што. Дзякую. Дзякую вялікі.